Што вядома пра дэпутата, які збег ад Лукашэнкі і хаваецца ад міліцыі? Якія важныя дакументы прынялі беларускія чыноўнікі, а таксама каго яны прызначылі адказнымі за будучыя трагедыі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дэпутат і арганізатар праўладных канцэртаў збег ад Лукашэнкі і беларускай міліцыі. Журналісты партала «Зеркало» даведаліся, што Міністэрства ўнутраных спраў абвясціла ў вышук Аляксандра Лаўрыновіча, які яшчэ нядаўна падтрымліваў уладу і меў на гэтым добрыя грошы. Крыніцы журналістаў кажуць, што цяпер Лаўрыновіч праходзіць як падазраваны па карупцыйнай справе, у якой фігуруе сума звыш 200 тысяч беларускіх рублёў, а падставай для прэтэнзій стала арганізацыя гарадскіх мерапрыемстваў у Брэсце. Далей цытата суразмоўцы «Зеркала». Лаўрыновіч манапалізаваў усе грашовыя мерапрыемствы ў Брэсце, а дэпутацтва яму было патрэбна толькі для таго, каб прыкрываць свае махінацыі. Цяпер уся яго маёмасць арыштаваная, а дарагія аўто і нерухомасць ён афармляў на сваякоў. Канец цытаты. Іншыя людзі кажуць, што Лаўрыновіч паспеў з'ехаць з Беларусі яшчэ да ўсіх праблем і цяпер хаваецца ў адной з краін Еўропы. Ну а да таго фірма Лаўрыновіча шчыльна супрацоўнічала з чыноўнікамі і дзяржаўнымі ведамствамі. Менавіта яна адказвала за светлавое шоу і феерверк падчас пралукашэнкаўскага марафону адзінства ў Брэсце. Ну а сам Лаўрыновіч быў настаўнікам у шоу АНТ «Зорны шлях», дзе прадстаўнікі з народа спаборнічаюць у спевах, імкнучыся ўразіць гледачоў і журы. Таксама ён спрабаваў запусціць, цытата, «нацыянальнае рэаліці-шоу «Фабрыка блогераў». Яго фармат нагадваў расійскі праект «Дом-2», аднак у беларускае шоу дадалі эпізод з галасаваннем, дзе ўдзельнікі хвалілі Аляксандра Лукашэнку. Выпускі шоу напоўнілі рэкламнымі ўстаўкамі прадукцыі партнёраў, якімі ў асноўным былі дзяржаўныя прадпрыемствы Магілёўскай вобласці. У лютым 2024 года Аляксандра Лаўрыновіча абралі дэпутатам гарадскога савета Магілёва, а пасля назвалі чалавекам года Магілёўшчыны. Цяпер жа дэпутаты і чалавека года не могуць злавіць, каб пасадзіць яго ў турму. Беларускія ўлады прынялі два важныя рашэнні, якімі прызначылі вінаватых у патэнцыйных сур'ёзных праблемах і нават трагедыях. Так, пастанова Савета Міністраў вызначыла, хто будзе адказваць за бяспеку беларускіх школьнікаў падчас арганізаваных паездак за мяжу. Дакумент ужо быў падпісаны прэм'ер-міністрам Аляксандрам Турчыным, і гэта відавочна звязана з ударамі беспілотнікамі па аўтобусах з Беларусі, якія адбыліся гэтым летам на тэрыторыі Расіі. Пазней Лукашенка патрабаваў увогуле забараніць такія паездкі без дзяржаўнага нагляду і дазволу, але падобна, што чыноўнікі на такія радыкальныя меры не наважыліся і знайшлі своеасаблівы кампраміс, прапісаўшы ў сваёй пастанове, што адказнасць за бяспеку малых у дарозе і падчас знаходжання за межамі Беларусі замацоўваецца за арганізатарамі выезду групы і суправаджаючымі. Прасцей кажучы, у выпадку чарговых падобных інцыдэнтаў адказнага, калі яго не забіла беспілотнікам, па вяртанні на радзіму могуць яшчэ і пасадзіць. Ну а сам Лукашенка падпісаў указ, які ўводзіць персанальную адказнасць чыноўнікаў за кепскі гандаль на сяле. Гэтым дакументам уся віна ускладаецца асабіста на кіраўнікоў раённых і абласных выканкамаў, а таксама на кіраўнікоў гандлёвых аб'ектаў. Праўда, як іх будуць караць за такое, пакуль невядома. На адрас Лукашэнкі прагучала новае сур'ёзнае абвінавачанне. Апошнім часам на межах Беларусі з еўрапейскімі краінамі ўсё часцей знаходзяць падземныя тунэлі, праз якія мігранты спрабуюць трапіць у Еўрасаюз. Сёлета ў Літве знайшлі ўжо 5 такіх тунэляў. Праз 3 з іх, паводле афіцыйных даных, у краіну трапілі як мінімум 86 мігрантаў. 2 іншыя аб'екты выявілі яшчэ падчас будаўніцтва, а на мінулым тыдні тунэль упершыню знайшлі і на беларуска-латвійскай мяжы. Ён знаходзіўся каля закрытага памежнага пераходу Сілемі. Паводле латвійскіх уладаў праз яго ў краіну паспелі трапіць 15 мігрантаў. Цяпер Еўрапейскае агенцтва памежнай і берагавой аховы Фронт-Экс лічыць, што беларускія улады ведаюць пра гэтыя тунэлі і ці то даюць на іх маўклівую згоду, ці то нават самі арганізуюць іх будаўніцтва. Унутраны аналіз Фронт-Экс сведчыць, што такія тунэлі на беларускім баку мяжы наўрад ці маглі быць
быць пабудаваныя без ведама і падтрымкі беларускіх спецслужбаў. Не выключаецца таксама, што рэжым Лукашэнкі можа прыцягваць да іх будаўніцтва як саміх мігрантаў, так і адмысловых спецыялістаў. На Гомельшчыне прайшоў чарговы абмен ваеннапалоннымі паміж Расіяй і Украінай. Але там найбольш у вочы кінуліся новыя падыходы Лукашэнкі. Кожны з бакоў падчас вайны імкнецца атрымаць ад такога абмену максімальны прапагандысцкі эфект. Але, як заўважылі журналісты выдання «Флагшток», цяпер асабліва прыкметныя намаганні лукашэнкаўцаў адасобіцца. З беларускага боку тут прысутнічаюць нібыта толькі шэрагі машын хуткай дапамогі, медыкі ў рэспіратарах і ніякіх вайскоўцаў побач. Карацей, дэманстратыўныя «мы не суагрэсары, мы міратворцы». Праўда, незразумела, чаму медыкі ў масках. Для гігіены ці каб схаваць твары удзельнікаў. Ну а пасля абмену ў руках расійскіх вайскоўцаў былі бачныя сухпайкі ад Лукашэнкі. Як паведамілі прапагандысты, сёння такія пайкі дадаткова забяспечылі яблыкамі і мёдам у гонар праваслаўнага свята. Усё ж на календары мядовы спас. У Беларусі абвясцілі ў вышук не толькі карумпаванага дэпутата Лукашэнкаўца, але і вядомых футбалістаў. Былы гулец зборнай Беларусі Мікалай Золатаў, які цяпер выступае за малдоўскі клуб «Зімбру», на радзіме стаў фігурантам загадкавай крымінальнай справы. Але хутчэй за ўсё гэта палітычны пераслед, бо раней Мікалай трапляў у чорны спіс міністра спорту Сергея Кавальчука праз крытыку ўладаў і асуджэнне вайны ва ўкраіне. Прычым у 2025 годзе Золатаў заяўляў, што шчыра раскаиваецца за свае ранейшыя словы, але, відаць, лукашэнкаўцы яго ўсё ж не выбачылі. Акрамя таго, у міліцэйскі вышук трапіў і экс-галкіпер зборнай Беларусі Геннадзь Туміловіч, які, не падбіраючы словаў, крытыкуе сітуацыю ў беларускім футболе. Сапраўдны трылер разгортваецца вакол маладой беларускі. Яна Лявонова нарадзілася ў Віцебску, вырасла ў Казахстане, а ў 2021 годзе пераехала ў Маскву, дзе працавала ў сферы авіяцыйнай лагістыкі. Адсвяткаваць свой 33-й дзень народзінаў дзяўчына вырашыла ва Францыі, але там яе затрымалі адразу па прылёце. Аказалася, што Лявонову шукалі амерыканскія ўлады, якія абвінавачвалі беларуску ў кантрабандзе авіязапчастак ды абыходзе санкцый пасля пачатку вайны. У выніку роўненька ў дзень нараджэння дзяўчыны парыжскі суд пастанавіў адправіць яе ў СІЗА, а працэс экстрадыцыі ў Злучаныя Штаты заняў 14 месяцаў. У ЗША Лявонова каля 2 месяцаў правяла ў жаночым ізалятары, а затым яе перавялі пад хатні арышт. Першапачаткова ішла гаворка аб магчымых 55 гадах зняволення. Лявонавай ставілі ў віну, што амерыканская электроніка і іншае авіяцыйнае абсталяванне набывалася ў Злучаных Штатах, а пасля адпраўлялася ў Расію праз Арменію і іншыя краіны без неабходных ліцэнзій. Але дзяўчына прызнала віну і падпісала пагадненне са следствам. У выніку з 4 крымінальных артыкулаў у абвінавачанні застаўся толькі адзін, і цяпер Лявонавай свеціць ужо не паўстагоддзя за кратамі, а толькі 3 гады. Зараз беларуска жыве ў арэндным пакоі ў Нью-Джерсі, і ўсе выдаткі на жыллё, харчаванне і іншыя патрэбы аплачваюць яе бацькі. Лявонова носіць электронны бранзалет і амаль не выходзіць з дому. Толькі нядаўна суд дазволіў ёй прагулкі з улікам стану здароўя. Ну а датычна сваёй справы Лявонова спадзяецца найперш на Расію і наракае, што ад Беларусі ніякай дапамогі няма. Яна сцвярджае, што яе сям'я звярталася да чыноўнікаў і дыпламатаў Лукашэнкі, але тыя яе гісторыю цалкам праігнаравалі. Цяпер жанчына чакае суда і рыхтуецца да турмы, але верыць у магчымасць абмену і што яе ў выніку ўсё ж аддадуць у Маскву. Ганьба адбылася ў Гомелі. У месцы, адкуль пачынаўся горад, пачалі ставіць помнік расійскаму генерал-фельдмаршалу Івану Паскевічу, прычым ён будзе размешчаны ў адным з галоўных гістарычных і турыстычных пунктаў горада. Гэты помнік з'явіцца ў парку каля старога моста 19 стагоддзя праз Гамяюк. Менавіта ў раёне ўпадзення гэтай невялікай ракі ў Сош знаходзілася старажытнае паселішча, з якога і вырас горад Гомель. З Гамяюком таксама звязваюць і паходжанне назвы горада. Ініцыятарам праекта выступіў
выступіла расійскае ваенна-гістарычнае таварыства, якое знайшло падтрымку сярод беларускіх чыноўнікаў. Дзеля ўзгаднення макета помніка ў Маскву ездзіў асабіста тагачасны мэр Гомеля Уладзімір Прывалаў. Адметна, што будучы манумент мае выразную імперскую адсылку. Гомельскі помнік павінен паўтарыць манумент Паскевічу, які стаяў у Варшаве. Іван Паскевіч камандаваў расійскімі войскамі пры задушэнні паўстання 1830-1831 гадоў, пасля чаго атрымаў тытул князя варшаўскага і стаў царскім намеснікам у Польшчы. У Расіі пры дзіўных абставінах знік вахтавік з Мазыра. 43-гадовы беларус Роман Крупа прыехаў на далёкі ўсход на працоўную вахту, але ўсё скончылася дрэнна. Некалькі дзён таму мужчына адчуў сябе кепска і звярнуўся па дапамогу ў мясцовую клініку. Аднак доктар не знайшоў падстаў для шпіталізацыі і адпусціў мужчыну дадому. Пасля таго, як беларус выйшаў з бальніцы на вуліцу, ён бясследна знік, і цяпер родныя б'юць трывогу, бо ў інтэрнат Роман так і не вярнуўся. Яго тэлефон адключаны, і на сувязь з сям'ёй ён не выходзіць. Пазней стала вядома, што 2 дні таму ён зайшоў у рэдакцыю мясцовай газеты, папрасіў там вады і спытаў, як дабрацца да амбасады Беларусі. Паводле слоў супрацоўнікаў выдання выглядаў ён дзіўна і быў нібыта ў прастрацыі. Роман распавёў, што ў яго скралі абсалютна ўсе рэчы, падзякаваў за дапамогу і сышоў. І толькі праз пэўны час журналісты даведаліся, што іх госця шукаюць сваякі. Дзе цяпер знаходзіцца Роман, ніхто не ведае. Падобна, што да беларускай амбасады ён так і не дабраўся і на сувязь з роднымі па-ранейшаму не выходзіць. Беларус прадае дакумент вядомага расійскага чыноўніка за шалёныя грошы. На куфары выставілі на продаж пасведчанне паляўнічага рыбака, якое належала колішняму мэру Масквы Юрыю Лужкову. Унутры бачнае фота, звесткі і адрас чыноўніка, а таксама ёсць адзнакі аб аплаце ўнёскаў. Уладальнік дакумента сцвярджае, што пасведчанне сапраўднае і хоча за такі артэфакт ажно 30 000 беларускіх рублёў. Ён сцвярджае, што калісьці хадзіў на паляванне з асабістым памочнікам Лужкова, і той быццам бы падарыў яму пасведчанне былога кіраўніка. Новая фаварытка Лукашэнкі пахвалілася раскошай. Віцэ-міс Беларусі Алія Кароткая схадзіла з сяброўкай паесці дранікаў у рэстаран «Лебядзіны» і выклала фота, дзе адмыслова засвяціла свае люксавыя аксесуары. Напрыклад, вось такая сумачка Сен-Лоран каштуе ад 3 до 4 тысяч $, у залежнасці ад таго, дзе купляць. А залаты бранзалет дзяўчыны вельмі падобны да легендарнага цвіка ад Cartier, пра які мараць усе інстадзівы. На афіцыйным сайце такія ўпрыгожванні каштуюць ад 4 до 98 тысяч $, у залежнасці ад таго, якія там камяні. Нагадаем, што Алія Кароткая удзельнічала ў конкурсе «Міс Беларусь» двойчы. Упершыню ў 2023 годзе, калі ёй было ўсяго 18 гадоў. Прызавых месцаў Алія не заняла, затое яўна прыглянулася Аляксандру Лукашэнку, і ён узяў яе ў службу пратакола, світу прыгажунь, якія суправаджаюць яго на афіцыйных прыёмах. У 2025 годзе Алія ўжо атрымала тытул першай віцэ-міс і працягнула удзельнічаць у мерапрыемствах Лукашэнкі. Напрыклад, летась яна танчыла на яго навагоднім балі. Прычым у рэстаран Алія пайшла ў кампаніі іншай пратакольшчыцы Яны Барановскай. Тая таксама удзельнічала ў конкурсе «Міс Беларусь» і таксама пасля стала штатнай прыгажуняй Лукашэнкі і нават уваходзіла ў яго жаночы кавуновы батальён. Але пазней Барановская паспяхова выйшла замуж, пераехала ў Маскву і запусціла там свой брэнд адзення. Абраннікам жа дзяўчыны стаў Віталь Астроўскі, які працаваў у Нацыянальным алімпійскім камітэце Беларусі кіраўніком аддзела маркетынгу. Але сёлета Віталь змяніў месца працы і ўладкаваўся ў будаўнічую кампанію «Дана Астра». Прычым, сыходзячы з Нацыянальнага алімпійскага камітэта, ён публічна дзякаваў Віктару Лукашэнку за падтрымку і бясцэнны вопыт. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.